Вітаю! Сёння мы з вами чытаем 38 сонет Уильяма Шекспіра спачатку ў арыгінале на ангельскай мове, а потым на беларускую ў перакладзе Владзіміра Дубоўкі. How can my muse want subject to invent while thou dost breath that pourest into my verse thine own sweet argument, too excellent for every vulgar paper to rehearse? Oh, give thyself the thanks, if aught in me worthy perusal stand against thy sight. For who's so dumb that cannot write to thee when thou thyself dost give invention light? Be thou the 10th muse, 10 times more in verse than those old 9 which rhymers invocate, and he that calls on thee, let him bring forth eternal numbers to outlive long date. In my slight muse, do please these curious days. The pain be mine, but thine shall be the praise. Пераклад Владзіміра Дубоўкі. Што можа быць для музы цікавейшым, калі натхнення столькі ты даеш? Твой вобраз варты, каб пяром найлепшым яму ў гонар быў напісан верш. Калі сустрэнеш добрае, што ў творы, сабе самому і падзякуй ты, бо толькі той, хто змалку не гаворыць, тваёй не будзе славіць пекнаты. 10-й музай будзь, разоў у 10 за тыя лепш, што любяць рыфмачы. Каб твой паклоннік мог такое здзейсніць, што памагло б не быць перамагчы. Наступны час па праву дасць нам славу за працу мне, табе за ўзлёт яскравы.